решил додуматься позвать на такую интервью человека, который не умеет кататься на ровера. А это я. Вот, ну, я може напишуся, ось наткнуся всім тут, що нам так розповіли, що я пишу. А потім я слухав, по мірі лекції розумів, що реально там шмат супадіння з моєю творчістю, з моїм життям, тому зараз будемо шукати, де у вас на це супадіння. І я так вельми посміявся, коли Рома розказував, якими епітетами можна окреслити людей, які займаються Менським велошпациром. И там прозвучало словосполучение «аматоры белорусщины», потому что это, я не ведаю, это цитата из моего верша, это я цитую такое словосполучение, такое расхожее в своем верше. Вот, я вирішив за його і почати. Тому що, в принципі, про вандровки, не порозумієте, я кажу, коли б я був таким уже прошареним поетом і виступовцем, я б зараз вибрав там у себе вірш про то, як катаються на ровери, але ну, по уже озвучених причинах ви розумієте, що тут не буде таких віршів, тому без шансів, що є, то я буду читати. Станция Беларусь. Либава-Роменская чыгунка минает линию Сталина, якая спрадвеку наш родный край напалова няроўна дзеліць под белым крылом старого бусла, якога вельмі аддалена нагадвае больш рэальны і актуальны жалезны фенікс. Станция Беларусь, калі на яе глядзіць электрычкі, найпрыгажэйшая з бачаных мною сотня чыгуначных станцый. Так лічыць бядаць, што кожны з тых, хто ніколі на ёй не выйшаў і не вырашыў на свой страх тут хаця б на пару гадзін застацца. І можна нават не ведаць легенды пра Рагвалода з Рагнеда і словаў бацька, ты тут не адзін, і гістарычныя ролі. Наўрад ці хтосьці ў дарэчны момант патрапіў прамовіць лепей. Той хлопчык пасля яшчэ шмат чытаў, але болей нічога не здолеў. Таму сітуацыя не змянілася. Ад часоў свідрыгаю тут непапулярная талерантнасць, і часам што-небудзь паліць. Праўда, цяпер ужо не ратку царквы, але заракацца рана. Раптам заўтра кагосьці прачнецца яшчэ генетычная памяць. Аб гэтым сведчыць рыцарскі фэст, які збірае ў заслаўі рэканстрыктараў сярэднявечнай зброі з былога Саўка і Польшчы, дзе гледачы каталікі крычаць «Мачы праваслаўных». А тыя ў адказ далікатна маўчаць. Іх насамрэч тут проста большасць. Вось жа нас не цікавіць ні чорная, ні белая археалогія, у нас усё роўна нічога няма, акрамя безыменных магілаў. Мы не раскопваем курганоў, не рабуем могільнікаў. Нам з галавою хапае шкілетаў між пылу фамільных архіваў. Улетку, калі трава на замкавым вале пахне смалою, калі ў мястэчку гуляюць вяселле ад ранку да позняга вечара, і ўсе кавярні заслаўі ў суботу закрытыя на спецабслугоўванне, мы збіраемся, сядаем электрычку на маладэчку. Выходзім на станцыі Беларусь і рушым старымі маршрутамі, якія шторазу прыхоўваюць штосьці раней безуважна упушчаныя, такія адрозныя і аднолькава, па-добраму, шызанутыя, стомленыя вандроўнікі, аматары беларушчыны. Ну, перед усім гэта натуральна Менск, потому что і зборнік мой называецца «Верхні горад». Чароўная песня не мій. Аб'явы прыплынкаў ужо не ідуць з галавы. У горадзе шумна і тлумна, няўтульна і пыльна. Замкнутыя дзверы сабору і жоўтай царквы. На Ракаўскай вуліцы спіць некранутая вільня. Ты крочыш па горадзе, дзе ні хвіліны не жыў. Ён іншы, чужы і ніколі табе не належаў. З-за новай нямігі, прыцішана, быць з-за мяжы. Азваўся апоўдні гадзіннік на ратушнай вежы. Разбітыя мары, і часу няўмольнага такт. Удар за ударом табе адмірае. 12. Ты хочаш навечна застацца ў гэтых дварах, пайсці, заблукаць і ніколі назад не вяртацца. Чароўная песня лунае, нібы з-пад зямлі, няміга, спявае і плача, няўцешна і глупа. А ў небе кружляюць анёлы, нібы матылі, і горад стары засыпаюць таполевым ухам. Могілкі Менска. Могілкі Менска давно абярнуліся скверамі, зніклі крыжы, над магілі зараўнялі бульдозеры, толькі злавесна трывожнымі плямамі шэрамі. Давнее место ховается в спляженном городе. Там, где собаки и коты беспритульно бодяются, дети дуреют под солнцем, оскошенные траусы, где патрулюют менты и избираются пьяницы, где каждый вечер дзяды и штураницы радуются. Обминаючи шэры дом, недарэчныя цяжкі грувасткі, сонца звесілася ліхтаром, са званіцы пажарнай часткі і спынілася на мяжы недарэчных каменных джунгляў, дзе хацінкі, як міражы, прытуліліся ўздоўж чыгункі, дзе спамінаў і мараў схоў, дзе маўклівая яблынь варта, дзе адбіткі дзіцячых сноў, не нанесеныя на карту, дзе ў калодзежах спяць вякі, не прыдушаныя бетонам, дзе завулкі і тупікі захавалі свае імёны, дзе надзеі на лепшы збег не разбураныя дашэнту, дзе вяртаюцца да сябе дзеці горада без легендаў. Дзень да вечара ціхам дне, сонца ў небе даўно паснула, вецер песні спявае мне між панішаных часам вулак. Перакладчик, журналист, не буду говорить, як про меня казали. Вот. Владимир Короткевич, я так атрымалася, что вот я зараз сказал уже, что я живу в этом районе каля аэропорта, и место классной улицы Короткевича.
Я на ёй нарадзіўся доўгарос, і нават я, там нарадзіўшыся доўгаросшы, недзе так добрую палову свайго жыцця, можна, думаў, што гэта вуліца называная ў гонар пісьменніка. Аказалася, што гэта не так. Тут былі людзі, якія, вось у нашай аўдыторыі, якія гэтага не ведалі, пакуль я не сказаў. Ну, а я бывае, ну вось, бачыце. Я нават калі экскурсію праводзіў, проста я памятаю, там прыйшлі людзі, которые реально жывуць на нашым раёне, я іх гэта пытаўся спачатку, ці адсюль. І потым чалавек так 10 падняў рукі і сказаў, што мы не ведалі, што это не... А это насамрэч гонар падпольшчыка, аднаго з падпольшчыкаў. Нічога смешнага няма, я займаюся гісторыяй вайны, для мяне гэта не менш шанаваныя людзі, але натуральна кепска, што у нас няма вуліцы Владзіміра Караткевіча. Недавно, кажуць, у нас на Смолоўцы паставілі недалёка помнік, які мае нейкае сумнеўнае дачыненне да Владзіміра Семёновича, нейкія партрэтныя рысы, кажуць, што нагадваюць яго. Але на вас скульптор сказаў, што ўсё-такі гэта не Караткевіч, і што Караткевічу трэба паставіць нармальны, добры, прыгожы, высокі, класны помнік у нейкім іншым больш такім людным масавым месцы. Але ладно, пра вершы. Володя Караткевіч на беразе Дняпра. Вецер хмары па небе ў сумёты збіраў, і яны застывалі ў маўклівым спакоі. Сумны хлопчык сидзеў на адхоне Дняпра, а краіна драмала ў снягах за ракой. Бог пакінуў яе. Пэўна, з 10 вякоў, як забыўся і думаць аб нашай радзіме, дзе не тое, што цмокаў, няма і ветракоў, ані донаў кіхотаў, каб біліся з імі. І он пайшоў і пакінуў нас з ёю саміх, дык на чорта малітвы да гэткага Бога. Раптам снег прыпыніўся, і вецер заціх. Бог схіліўся, сумна глядзеў на малога. І пакуль феерверкі ляцелі ўгару, і валося снапы, пад цярпамі калось. Ён пайшоў і адзін нарадзіў Беларусь. І для першага разу някепска ўдалося. У дзяцінстве я быў камуністам, але, правда, толькі часова. Зрэшты, кім яшчэ мог вырасці ў аколіцах аэрапорта. Не уяўляю, як не зарабіў сабе падваенне асобы. Баба казала, што Ленін добры. Бацька даводзіў, што той казёл. Абое нічым не падмацоўвалі. Я іх паслаў да чорта. Наш дом будавалі, вядома ж, палонныя немцы. Можа, не немцы, нават зусім не палонныя. Але на франтоне пакінулі серп дымова, ты год пабудовы. Адсюль у мяне любоў да рэтра-эстэтыкі і таталітарнай сімволікі ўвогуле. Дзяцінства запомнілася херова. Адсутнасцю голаду і хваробаў, парай даўно забытых сяброў, першымі спробамі складзеных словаў і парадаксальнай любоўю адначасова да зорак і трактароў. Мы патроху сыходзілі вонкі з Еўропы. Увойчы стуль гарнізоны і танкі, Еўропа глядзела на нас скрозь Чарнобыль і запрашала завітваць на заўтра. Мы карысталіся з пажаданнем. Калі б не гуманітарная дапамога з Германіі, мы б тут даўно загнуліся нахрен прычым тэхнічным і гуманітарным плане. Нам забывалі тлумачыць, хто нашыя ворагі. Мы патыналі ў палітыцы, каля футболе, да алкаголі. Мы не жадаем нікому ролі, якія нам давялося выконваць. Нашы бацькі ветэраны перабудовы. Мы самі апошнія, каб штосьці помніць. Як птушкі вандроўныя, на раздарожжа, мы колеры неба спрабуем на дотык, клеем мадэлі з заходу, з паперы жоўтых абгорных, планеры і гелікоптер. Глядзім падазрона кожнага, хто нарадзіўся фота. Альберт Эйнштейн, профессор Белдзяржа універсітэта. Выходзячы з лабараторыі на падворак каля фонтана, запальвае цыгарету і заляцаецца да студэнта. Дзяўчаты з яго смеюцца. Вось шварткудбату, як апантан. Альберт ужо размаўляе амаль без акцэнту, хоць піша канспекты лацінкай. Нядаўна, між іншым, прасіў прэзідэнта пра пенсію. Здавалася, што дамовіліся. Аказалася, не зусім. Праз некалькі дзён потым прэзідэнт застрэліўся. Вось непрыемнасць. А ў Менску тым часам канец неспакойных 30-х. У кінотэатрах аншлаг. Альберт з студэнтамі збег замест лекцыі на новую стужку Чапліна. І кожны смяецца, як быццам не ведае, што адбываецца па начах. Як быццам гэта сакрэт за 7 пячаткамі. І толькі Эйнштейну насамрэч усё абыякава. Ён усведоміў даўно, ці тут, ці ў Берліне загінуць хоць шанец 1 на 100, а ніколі не позна. А хтосьці абавязкова ўспомніць. А як і не ўспомніць, всё адно. Сур'ёзна. Якая розніца? Всё адно. Бо ўсё адносна. Ну, зараз будзе грузня. Калі мы пачалі ўжо тэму рэпрэсіі, недавно была таксама сумная дата, прычым гэта быў такі даволі сур'ёзны юбілей, было шмат розных імпрэзаў гэтаму прысвечаных. 29 кастрычніка 37 года.
Старая гісторыя, хіліць у сонацтомы. Я з тых, што ніколі болей не прыйдуць дадому, арыштаваны паўторна, артыкул вядомы, асуджаны тройкай у восені, 37. Выводзілі па адным, звычайна пад вечар. Лбом да сцяны без рэчаў, якія там рэчы. Далонь да пляшэй і бразнулі дзверы, як вечка. Ніхто з нас не ведаў яшчэ. Наперадзе вечнасць. Што вам яшчэ распавесці? Маці памерла за немцамі ў Менску ў 43-м. Пахавалі яе на Кальварыі, найлепшае месца для смерці. Брата застрэлілі проста на вуліцы недзе праз месяц, мяне рэабілітавалі, хоць я меркаваў, што не свеціць. Колькі было нас? Сотні ці, можа, тысячы. Знішчылі голас, памяці сцёрлі абліччы, творы, імёны, а засталіся лічаны. Пала коласы і паўтара ананімшых. Згадуйце часам нас на дзяды і на радаўніцу ўсіх, хто замоўк назаўжды маладым літаратарам. Паэтаў, празаікаў, крытыкаў, перакладчыкаў. Прывет вам у вашае гета з нашай вязніцы. Прыцягвайце нас раманамі, п'есамі, вершамі, пішыце замест. Усім дакажыце, вы лепшыя. Усё, што на допытах з нас не вырвалі следчыя. Аднойчы мы станем даваць праўдзівае сведчанне. Аднойчы мы станем даваць праўдзівае сведчанне. Сон ніяк не бярэ, хоць Тома агарнула яшчэ пад вечар. Паратунак даўно вядомы. Можна доўга лічыць авечак. Супакойся, яшчэ больш, бо разгадка тваёй таямніцы дуже простая. Сёння ўночы ты не спіш, каб камусьці сніцца. Осень. Небо дапалівае дрэвы і подыхам ветру попел лістоты страсае лужамі. Людзі дапальваюць лісце за дрэвамі і поты, кашляюць, небо потым плуціць, прастуджаныя. Кальварыя прачынаецца зноў адна. Навокал мчаць у тралейбусах тыя, што выжылі, і калі яны кажуць «вайна», якая вайна? У яе на грудзях дрыжаць жалезныя крыжыкі. На Тушынку даўно не прыходзяць з нябачаных франтоў няпрошаныя падпальшчыкі і падпольшчыкі. На гэтых магілах ніхто не накрые стол. Горад амаль без жыдоў яшчэ тое відовішча. Туманны лагчыны, самотны лакаматыў. Па рэйках пхаецца, трэнкае нешта кволае. Час не спяшаецца. Можна сказаць, застыў. Можна сказаць, што часу не стала увогуле. Забіваючы «Жигулі», вагоны і карусы, мы правозілі праз мяжу кантрабанду блокамі. Калі нас часам пыталіся, што вы паліце, мы заўсёды спакойна адказвалі, толькі лёгкія. Мы вучыліся на каліноўцы, ні з плошчы, ні з пушчы, мы на нулёўцы ў лодзе за год павывучвалі польскую, мы жыццом сузіралі Зянона і цяпер мы ведушыя, а каменны лог і кузніца – нашыя полюсы. Сумуючы па радзіме, як гэта не пафасна, бадзяліся па вакзалах і спалі на вуліцы, мы самі не знаем, так усё ўдала склалася. Нас не звала, але мы ўсё роўна вярнуліся. І вось мы стаім цяпер перад вашымі вокнамі, блукаючыя мазгі, гарадскія дамшыфтары, і палім чырвоныя Мальбара, проста блокамі. І аблокі плывуць панад намі фінальнымі цітрамі. А потым пачатак другога сезону. І трэйлеры падказваюць, што нікому не будзе сорамна. Паснула пад спойлерам заўтра, дзьме вецера між вербамі. А сёння пабелены стомы месяц між зорамі, песціць халоднымі промнямі, полем навокал, дрэмля ў бярлозе медведзіца на небакраі. Дзесьці, глыбока ўсярэдзіне, паміж лёгкімі. Сэрца Еўропы. Б'ецца, значыць, кахае. З вечаровых сеансаў паддатыя кінамеханікі прыходзяць да хаты адначасова з каровамі, трамваі ўначы звіняць на ціхлых ускраінах, дзе глебу распораз разорваюць шматпавярховікі, час забірае голас, змяняе колер. На чорна-белую стужку нямольна шоўкае, сябры і ворагі звыкла мяняюцца ролямі. І бомбасховішчы робяцца танцпляцоўкамі, пара надыходзіць збіраць камяні спатыкання. І наўзамен руінаў, пакінутых бомбамі, каб не пазбыцца набытых нядаўна навыкаў, героі падполья, гурмонаў, супольна з палоннымі. Адпаведна, з усімі правіламі маскіроўкі будуюць кардонны горад, блытаюць карты. Каб вайна, калі нават і вернецца, ужо не здолела пазнаць тыя самыя вуліцы. І заблукала.